і яго войска аматараў гумовых палак выдвінулася ў бой, дзе яны 3 гадзіны сам-насам шушукаліся за зачыненымі дзвярыма. І такім чынам была зроблена стаўка на тое, што ў частцы людзей гэта заб'е жаданне ўдзельнічаць у масавых офлайн-пратэстах. Аднак пазней, 26 студзеня, ён усё роўна адмовіўся ад удзелу ў выбарах. А Зенон Пазняк застаўся верны сваім прынцыпам і працягнуў шукаць агентуру, назіраючы за ўсім гэтым з Амерыкі. Прывітанне! З вами моладзевы блог і я, Дзяніс Мандзік. Сёння я распавяду, як выглядалі выбары 2006 году ў Беларусі і чым гэта ўсё скончылася. Нашай стартавай кропкай будзе рэферэндум 2004 году, на якім было знята канстытуцыйнае абмежаванне прэзідэнцтва 2 тэрмінамі, что и дозволило Лукашенку в будущем вылучиться на 3-й термин. Месяц назад почти 80% белорусов, обладающих правом голоса, разрешили Александру Лукашенко безграничное количество раз баллотироваться на высший пост. Белорусский Центр избирком заверил, что нарушений зафиксировано не было. Правда, в справедливости политических кампаний сомневались за границей. И сейчас Александр Лукашенко объяснил, почему. Кто-то из-за зависти. Почему вдруг в бушующем море есть какой-то спокойный островок? 15 снежня 2005 году Рыгорыч поехал до Путина, дзе яны 3 гадзіны сам-насам шушукаліся за зачыненымі дзвярыма. А на наступны дзень Палата прадстаўнікоў Беларусі перанесла выбары з ліпеня на 19 сакавіка. Сярод іншых кандыдатаў быў лідар ЛДПБ Гайдукевіч, якога часта называюць падстаўным кандыдатам, ад апазіцыі выступаў лідар БСДП Грамада Казулін і прадстаўнік аб'яднаных дэмакратычных сілаў Міленкевіч. Цікавы факт. Аднім з вылучэнцаў кандыдаты быў сам Зенон Пазняк, які, дарэчы, уже 10-й год жыў у ЗША і не мог балатавацца. Але Канстытуцыйны суд дазволіў Пазняку вылучыцца, чым ён і скарыстаўся. Аднак пазней, 26 студзеня, ён усё роўна адмовіўся ад удзелу ў выбарах. Напярэдадні выбараў беларускія ўлады прачувалі незадаволенасць у грамадстве і набліжаючыся пратэсты і вырашылі запужаць людзей. За 2 тыдні да выбараў тагачасны кіраўнік КДБ Сцяпан Сухарэнка распавёў пра раскрыццё сцэнара сілавога захопу ўлады радыкальнай апазіцыі пасля прэзідэнцкіх выбараў. Так, час ідзе, а КДБ не змяняецца. Пазней, за 2 дні да выбараў, ён распавёў пра раскрыццё планаў 4 тэрактаў, планаваных гэтай самай апазіцыяй. Згодна з яго словамі, тэракты планаваліся ў школах, дзе былі выбарчыя участкі. І такім чынам была зроблена стаўка на тое, што ў частцы людзей гэта заб'е жаданне ўдзельнічаць у масавых офлайн-пратэстах. Все же рискнет выйти на улицы и попытается дестабилизировать обстановку, их действия будут квалифицироваться как терроризм. А это статья 289 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Часть 3 от 8 до 25, либо пожизненное заключение, либо смертная казнь. Атрымалася ці не? Зараз будзем разбірацца. Да 17 сакавіка 2006 году ЦВК атрымаў 231 скаргу, і для іх разгляду з 18 студзеня не праводзілася ніводнага паседжання. На большасць з іх адказала старшыня ЦВК, тады яшчэ квітнеючая Лідка Ярмошына. Адным з галоўных інструментаў фальсіфікацыяў заўжды было датэрміновае галасаванне. Так, гэта не вынаходства 2020 году, хто не ведае. Кіраўнікі ўрадавых прадпрыемстваў загадвалі сваім працаўнікам прагаласаваць датэрмінова з 14 да 18 сакавіка пад пагрозаю звальнення. Студэнтаў таксама прымушалі прагаласаваць датэрмінова. І ў выніку яўка на датэрміновым галасаванні склала 31%, што істотна перавысіла паказчык папярэдніх выбараў 2004 года ў 17%. Последнее, конечно, по этой теме, учитывая эту мобилизацию, о которой сегодня много говорили, как вы полагаете, на президентских выборах будет явка, наверное, еще выше? Сможем мы, скажем, Крым догнать там по количеству? Ну, почему нет? Слабоном, что ли? Паводле дадзеных ЦВК, агулам на выбарах прагаласавала 92,6% выбаршчыкаў. Увечары 19 сакавіка на Кастрычніцкай плошчы сабралося ад 10 до 30 тысячаў чалавек. Міленкевіч і Казулін по класіцы жанру заявілі, што выбары былі сфальсификованы і заклікалі да правядзення новых, шырых выбараў. И первое, что сделали, видите, выгнали операторов государственных телеканалов. А потом объяснили, почему это сделали. Яны провели свои так званые выборы. Хлусили, примушали, весь час фальсификовали. Потом объявили свои личбы. Мы смеемся над этими личбами.
І вядома, што ўсім, хто застаўся дома і асабліва Лукашэнку, было да дупы на гэтыя заклікі, бо яго ўжо тады было асабістае латэкснае войска з гумовымі палкамі і кайданкамі. На наступны дзень некалькі тысячаў чалавек зноў выйшлі на плошчу, і ўсё магло б скончыцца як звычайна, але гэтым разам людзі былі моцна абураныя фальсіфікацыямі і вырашылі пабудаваць намётавую базу проста на плошчы. Двадцять 21 сакавіка адбыўся чарговы раскол беларускай апазіцыі. Калі Казулін адмовіўся, чытай, спужаўся ад удзелу ў такім фармаце пратэстаў і заклікаў выходзіць людзей на дэманстрацыю ў набліжаючыся дзень волі. Мілінкевіч у сваю чаргу заявіў, што застаецца з моладдзю на плошчы. Тое, што вы стаіце тут, это сведчыць пра тое, што ў Беларусі ёсць яшчэ адна весна, яшчэ адна весна. Будуць самыя вёсны. Дзякуй вам вялікі. Добрай раніцы ўсім. І нягледзячы на няспынныя затрыманні, намёты разам з пратэстам пражылі яшчэ 5 дзён, пакуль напярэдадні дню волі, уначы 24 сакавіка, Лукашенка не вырашыў зачысціць плошчу адзіным шляхам, якім ён умее, і яго войска аматараў гумовых палак выдвінулася ў бой. Пакуль Лукашенка травіў байкі ў бок Еўропы пра тое, што сам факт правядзення падобных акцыяў сведчыць пра дэмакратычнасць беларускага грамадства, латэксныя лажкі-петушкі забіралі людзей з плошчы без суда і следства, паспяхова забівае свежаадрамантаваны цып на акрэсціна беларусамі, якія не пабаяліся выйсці і паказаць свае зубы гэтаму крываваму рэжыму. Скажите, что нам делать? Мы сделаем коридор и сами выйдем. У этой краине моя краина под белым стягом, моя краина под белым стягом, с червоной стужкой. И я стягом часу стануся птушкой, раскрою крылы, зроблю 3 кроки и поднимуся понад землею туды, где ветер и где облаки над краиной. За ўдзел у акцыях пратэсту было затрымана больш за 500 чалавек. Адказнасці не пазбег і Казулін, які так хацеў адсядзецца, што ў чарговы раз паказала, што ў гэтага рэжыму няма гонару, а толькі прыдуркаватасць і адвага. Адвага махаць страпонамі перад бяззбройнымі грамадзянамі, якія утрымліваюць за кошт сваіх падаткаў як самога Лукашэнку, так і яго псоў. Па выніках выбараў вусаты дыктатар набраў 82,6% галасоў, пасля чаго заявіў, што выбары сапраўды былі сфальсіфікаваныя, але на карысць дэмакратыі і дзеля еўрапейскіх паказальнікаў, намякаючы на тое, што ён набраў яшчэ больш галасоў. Другое месца заняў Мілінкевіч з вынікам 6%, празваўшы сябе ў будучыні прэзідэнтам дэмакратычнай часткі грамадства. Трэцяе месца было ў Жырыновіча, Гайдукевіча, 3,5%. И опошнее у Казулина 2,3%. Я думаю, что сейчас можно говорить о наступлении периода наибольшей предвыборной активности избирателей. Он где-то обычно осуществляется с 11 до 16 часов. Поэтому я думаю, что мы здесь увидим какие-то новые неожиданные цифры. А Зенон Пазняк застаўся верны сваім прынцыпам і працягнуў шукаць агентуру, назіраючы за ўсім гэтым з Амерыкі. Это не значит, что я вас возненавижу и скажу, что все, вы конченый человек, мы вас знать не хотим. Нет! Это позиция наша политичная, нашего фронту. 13 ліпеня Казуліну прысудзілі 5,5 гадоў пазбаўлення волі за злоснае хуліганства і арганізацыю масавых беспарадкаў. Ох, як знаёма. 20 кастрычніка Казулін распачаў галадоўку, патрабуе разгляду беларускага кейсу ў Радзе бяспекі ААН. Яго галадоўка доўжылася 53 дні,
Да яго далучыліся яго дачкі, а сам ён згубіў 36 кілаграмаў жывой вагі. Галоўнымі вынікамі галадоўкі было прызнанне яго палітычным вязням і тое, што яму дазволілі прысутнічаць на пахаванні яго жонкі, якая ўвесь гэты час змагалася з анкалогіяй, так і не дачакаўшыся свайго мужа на волі. Што тычыцца Міленкевіча, то ён таксама пазнаў моц рэпрэсіяў, калі па выніках пратэстаў быў затрыманы яго блізкі сваяк. Праз тое, што пратэст быў падушаны сілай, ён не прынес фактычных вынікаў, і Лукашенка працягнуў кіраваць дзяржавай. Але 2006 год паказаў, што ў Беларусі было шмат годных і адважных маладзёнаў. А плошча 2006 года, альбо як яе яшчэ называюць, валошкавая ці джинсавая рэвалюцыя, была сапраўдным інкубатарам будучых вядомых палітыкаў, музыкаў і культурных дзеячаў. Они поймут, что на этой площади, которую они в счастливые минуты противостояния лжи, цинизму и насилию назвали именем своего любимого героя, и находится этот герой, этот завтрашний Калиновский. И одет он в потертые джинсы, символ нового поколения, поколения свободных людей. Да. Как Мишка. Они поймут, что поднялись на этой площади, и что это уже навсегда. Слава героям! Слава! Живе Беларусь! Я асабіста ведаю шмат людзей, якія ў маладосці, адчуўшы вайб еднасці і магутнасці беларускага народу, працягнулі ствараць і ўдзельнічаць у шматлікіх ініцыятывах, якія ў будучыні зрабілі шмат карыснага для беларускай культуры і грамадства. Калі вам цікава тэма выбараў 2006 году, то раю паглядзець дакументальныя стужкі «Плошча» рэжысёра Юрыя Хашчавацкага і «Урок беларускай мовы» Міраслава Дэмбінскага, кадры з якіх вы маглі пабачыць у нашым роліку. Вось мы і разабралі тэму выбараў 2006 году. А калі у вас яшчэ засталіся пытанні, то абавязкова пакідайце іх у каментарах, а мы адкажам на іх у асобным відосе. Ставце падабайкі і падпісвайцеся на наш канал, каб нічога не прапусціць. З вами был моладзевы блог, Денис Мандзік. Всім пакуль. Охуенно. Да. Нормально, мемы зато будут. А Минкевич, потому что он, как вам сказать, продажный. Он хотел, что власть, хотел стремиться, что нам стремился нам водку давать. Водку, конечно, чай нам водку высыпали. Мы были немножко пьяные подат. И милицию хотели, что если милиция, Козюлин говорил, если милиция закрывайте лицо, руками, что хотите, цепями бейте, тем милиции. Милиция все разошлись, и мы не стали даже, мы там кричали на площади.